позбылся страх. У тим же темным, не супильным гуле, я у раз, который помылиться рад, готовы снова пойти. Верши так само написала песни. А песня называется «Водяник». Тополевий пух. Древи калишуть далеч. І пух тополевий барв'яний, обмінаючи тьмяні дахи, як час повольно спливає. Під проковітною ліпою сівіли собака. Сквозь сненні йон стогне і позяхає, ня Бога, що йому пух без важки. За светлой дощаной брамкой чароды у червоным зяни еще один день выносят на кольцах рогов у вечность. Еще один день малеча у зребных своих кошулях разносят по родных семьях, кидая у люстерки ночвы
Еще один день господиня с ведра со стромкого ганку выплюхвает усмяхлый кветник. Возворухнулися астры, и только старый застыгла. Малая сидеть под вакенцем, глядеть, як пухта полевы плыве повольно за поле. Дякую великий. Запрошуємо Тетяну Будович, Білорусь. Оплески. Добрий день. Вітаю вас, дорогі сябри. Дякую вам. Дякую Миколу Біденку, який злучив нас. Дякую Миколу Адаму, який долучив нас до гэтага фесту. Гэта менавіта яго была ідэя. І ён заразіў нас сваім агнём у вачах, сваёй любоўю сюды прыехаць. Верш Миколы Біденкі. У перакладзе Миколы Адама. Мой фас саўчора ссунуўся ў профіль. Запустил Шонберга для дезинфекции покоя, и у голове гостей поменьшало. Кто меня знает, ведает, больше за меня. Але факты псуют романтичные истории. Хай музыка малюет день, вось куля просвистала и барабан, як у груди бил, и чуешь, трубы заиграли, пока мось бьют званы. Инвалидольный простор. По следах конвоируемых спотыканцев обновляются придворные танцы. Ты проходишь блескучей стеной, покидаючи с собой малюнки у люстерках. Золото у колеры, на зубах песок. Кому назвать имя своей бессони? Хиба что Фрейду. Усё гениальное, простое. Будь идиотом. Возьми у руки автомат, и тебе почуют. Дякую. Хваласпел Каве. Мне хочется тихо померти, коли у меня сниженный тиск, безбольною легкою смертью проводячи сонечный диск вачима за край далягляду, за той перекошенный гмах, что свет захиная погляду, убившийся у сонечный шлях. Ды думка, что безлич работы спокойно сканать не дае. Намер свой отклавши на потым, скировываю силы свои на кухню. У сховища кавы виват эликсиру життя, и смак яе трохи гаркавы вертае мяне з небыцця. Ноч, каляды, неугомонна клича поўня варажыць. Не спяшайся, падарожны, як завуць цябе, скажы. Параўняўся ты са мною, у вачах шалёны смех. Што за дзіва, за табою некрануты роўны снег. Дзякуй. Запрошуецца да слова Павел Астравух. Беларусь, будь ласка. Для початку переклад Миколи Біденка. Переклад зроблений Миколом Адамом. Унукал каменных баб не одорвать от могильной спадницы. Стяги, напакованные сеном, свою битву сгноили на корені. Затое пераварылі пекла на варэнні. Ужо адгалкалася ў сабаках ціхі бунт адчэпленых зубоў. Мы не ўмеем паўстаць разам, аднак гуляем у адным месцы, на свяце сваіх магіл. Так хочацца схлусіць нешта добрае пра нашу гісторыю, але ўжо нават 300 крывавых плям выйшлі крыжыкам на кашулі з падкрутаў.
каб пакрыць святой смерці сваю бесталковасць. Тым, што гаворыцца ад імя народа, можна агучваць рыб. Ну і трохі сябе. Калі даўжэй паходзіш па гэтай зямлі, пабачыш, грубейшымі сталі не раптам камлі. Там, дзе стаялі палі, цяпер палі. Пабачыш у друз ператвораныя караблі. Пачуеш, як абуджаецца ў зерні расліна. Пачуеш усё тое, што стацца пачутым павінна. Як горад паўзе па пагорках, нібыта пухліна. Як маці ў цемры бязгучна адмольвае сына. Адчуеш на дотык камень і ваду і пясок. Пачуеш вясной, як па дрэвах расходзіцца сок. А калі ты сапраўдны, што не на ёсць мастак, і водар паветра пашчасціць адчуць на смак. Дзіўна, але аднекуль я ведаў заўжды, дарога абавязкова вядзе да вады. Там, дзе спявалі дзіды, ляжаць дзяды, паміж дзядоўніку ды лебяды. Я буду спяваць на мёртвай мове, як на жывой. Я думаў воўчы, а гэта быў сабачы вой. Я ўпэўнена пачуваюся на зямлі, пакуль на мяне зачакаліся караблі. А ў небе млосна, а ў небе мілосна, а ў небе імжа. Нарэш паветра кавалкамі без нажа. На ўсе зададзеныя пытанні адказам быць. На самай узнёслай і прыгожай мове я буду спявыць. Дзякуй. Прізвище його римується із Біденко і Шевченко. Він уж ішов у бій не тільки зі словом. Зустрічайте, Андрій Шкереченко. Хвилинку уваги, поваги і любові. Дякую, шановне товариство. По-перше, вітаю всіх на цьому святі. Окремо вітаю наших шановних гостей з Білорусі. І розпочати хочу віршем Миколи Біденка «Горобина ніч». Вивихнутий простір утворює засідки перехрестя. Що накидаються на судомлені руки перечуттям видимого, але ще не болючого відчуття страху неусвідомленої вини. Звукові бляшинки репаються сухим електролітом, нашорошуючи рисочки повітря, якими гостроосі краплі злетяться хлептати заніміло на видиху пилюку, вдихаючи слабо зелений колір надії вицвілого прапору пустелі. Ніч помирала в інфарктах. Якась червона маячня шпиняла в очі вироглоказами, у згубі десь ревів маяк, немов біловані сирени. Надію, що відмучилась з вечора світанок дере на бинтах.